Чаму Лукашенко нахаміў віцэ-прэм'еру? Куды экстрана лятаў яго сямейны самалёт, а таксама што стала вядома пра гучныя адстаўкі топавых сілавікоў і погляды Наталлі Пяткевіч? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко святкуе свой дзень народзінаў не ў Беларусі, хаміць высокаму чыноўніку і дзеліцца сваёй галоўнай марай. Гэтымі днямі Лукашенко знаходзіцца ў Кітаі, прычым прыляцеў ён туды ў свой 71-й дзень народзінаў. Гэта прывяло да дзіўнай сцэнкі. Адразу каля самалёта Лукашенку сустрэў віцэ-прэм'ер Снапкоў, які павіншаваў начальніка з днём нараджэння, на што атрымаў не дзякуй, а даволі хамаваты і рэзкі адказ. Такога свята ў нас няма. У нас такого праздника нет. Галоўнай жа мэтай візіту Лукашэнкі ў Кітай быў удзел у саміце шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва. І паехаў ён туды не адзін. За яго спіною побач з міністрам замежных спраў Рыжанковым заняў сваё пачэснае месца і малодшы сын Мікалай. Праўда, навошта ён там ніхто не ведае. Роля Мікалая пры бацьку пакуль што да канца так і незразумелая. Акрамя таго, прагучаў даволі аптымістычны для Лукашэнкі і трывожны для беларусаў прагноз. Лукашенко заявіў, што лічыць магчымым пераняць вопыт Кітая ў палітычным уладкаванні дзяржавы. Маўляў, раней такая мадэль была ў Савецкім Саюзе, але пасля, цытата, мы вельмі многае страцілі. У прынцыпе, гэта лагічная мара, каб лукашызм як сістэма перажыў самога Лукашэнку на дзясяткі гадоў, што як мінімум гарантуе бяспеку і бязбеднае жыццё яго нашчадкам. Але ж тут для Лукашэнкі ёсць дрэнныя навіны, бо беларусы ўжо даўно не савецкія людзі і па ментальнасці, і па поглядам зусім не кітайцы. І колькі б намаганняў ён не прыкладаў, усім добра зразумела, што як толькі не стане Лукашэнкі, то хутка не стане і яго бесчалавечнай сістэмы. Сямейны самалёт Лукашэнкі здзейсніў экстраны палёт. Як заўважылі журналісты выдання «Рэформ», з Мінска ў турэцкі Бадрум лятаў вельмі цікавы борт. Гэта бізнес-джэт, на якім час ад часу падарожнічаюць найвышэйшыя беларускія чыноўнікі, але часцей за ўсё самалётам карыстаецца лукашэнкаўская сям'я. На гэтым борце нярэдка лятаюць яго сыны Віктар і Дмітрый. На ім жа нявестка Лукашэнкі Ганна Сялук лётала ў Маскву на ўручэнне прэміі «Шансон года 2024». Хто цяпер быў пасажырам гэтага самалёта і па якіх справах ён лятаў у Турцыю, пакуль загадка. Вядома толькі, што борт правёў там 4 ночы, пасля чаго вярнуўся назад у Мінск. Беларуска хацела паскардзіцца Лукашэнку на малую пенсію, а ў выніку аказалася за кратамі. Усё здарылася ў Бярозаўскім раёне яшчэ ў чэрвені, але падрабязнасці сталі вядомыя толькі цяпер. Лукашенко прыязджаў у раён з кароткім візітам, пра які ўсе ведалі загадзя. У горадзе і ваколіцах экстрана наводзілі марафет, а мясцовым жыхарам загадалі не высоўвацца на вуліцу лішні раз. Але ж адна з пенсіянерак вырашыла скарыстацца магчымасцю і расказаць Лукашэнку асабіста пра сваю нізкую пенсію. Але ж усё скончылася сумна, бо пенсіянерку затрымалі сілавікі і пасля ёй прысудзілі 10 сутак, якія жанчына правяла ў мясцовым ізалятары. Беларускія ўлады ўзяліся за школьнікаў, і цяпер на школьныя лінейкі па ўсёй краіне адправілі найвышэйшых чыноўнікаў. Напрыклад, віцэ-прэм'ерка Наталля Пяткевіч выступала на Гомельшчыне ў Хойніках. Кіраўнік цэнтр выбаркама Ігар Карпенка ў Ёткаўскай школе Лідскага раёна. У мінскую школу нумар 4 прыехала Наталля Качанова, а ў слуцкую гарадскую пачатковую школу асабіста прэм'ер-міністр Аляксандр Турчын. Удзельнічалі ў гэтым флэшмобе і топавыя сілавікі. Напрыклад, старшыня Рады бяспекі Вальфовіч быў на лінейцы ў сталічнай кадэцкай вучэльні, а генпракурор Швед у мінскай гімназіі нумар 42, дзе ўручаў першакласнікам, цытата, кнігу-падарунак ад Аляксандра Лукашэнкі з назвай «Беларусь наша радзіма». Беларуская кандытарка вырашыла зарабіць адразу і на школьніках, і на Лукашэнку. Надзея Аўгуць звычайна вырабляе невялікія падаруначкі для гасцей на вяселлі, шакаладкі з партрэтамі маладзёнаў ці магніцікі з імі. Але напярэдадні Дня ведаў яна вырашыла прадэманстраваць яшчэ адзін варыянт пад назвай «Шакалад для мерапрыемстваў у школе». Гэта маленькія шакаладкі, дзе з аднаго боку карта Беларусі ў чырвона-зялёных колерах і цытата Лукашэнкі «Патрыёта можа выхаваць толькі патрыёт». З іншага боку пазначана школа, для якой, імаверна, тыя прысмакі і замовілі. Гэта сенецкая школа імя Янкі Купалы.
З'явіліся новыя падрабязнасці пра звальненні топавых сілавікоў і новыя факты пра Наталью Пяткевіч. Павел Латушка у інтэрв'ю праекту «Жыццё Маліна» расказаў, чаму Лукашенко ў свой час адправіў у адстаўку старшыню следчага камітэта Івана Наскевіча і старшыню КДБ Валерыя Вакульчыка. Прычым пра звальненне Наскевіча гучыць даволі рэзкая версія. Наскевіч, ён прыйшоў у кабінет, тады гэта была сустрэча ў кабінеце міністра ўнутраных спраў і паклаў на стол Лукашэнкі 25 крымінальных справаў супраць сілавікоў. І Лукашенко, як распавядалі мне, мацернымі словамі прагнаў яго з кабінета, пазней ён быў звольнены. Па словах Латушкі, тагачасны міністр абароны Раўкоў таксама быў зняты з пасады за нежаданне ўцягваць вайскоўцаў у гвалт. Акрамя таго, Латушка заявіў, што ў 2020 годзе КДБ не быў лаяльны да Лукашэнкі і нібыта некаторыя спецслужбісты нават злівалі яго маршруты перамяшчэння. А тагачасны кіраўнік ведомства Вакульчык прысылаў да Латушкі чалавека на перамовы. Па умовах КДБ Латушку нібыта прапанавалася бяспека, калі ён спыніць публічную крытыку Лукашэнкі, але былы чыноўнік, па яго ўласных словах, ад такой прапановы адмовіўся. Што ж да звальнення Вакульчыка, то тут Латушка запэўнівае, што генерал КДБ нібыта сам падаў у адстаўку. Вакульчык нават, ён падаў жа заяву з такім тэкстам, наколькі мне распавядалі, што я не выказаў вам абсалютную лаяльнасць, я не дзейнічаў так рашуча, як вы чакалі ад мяне, і Лукашенко прыняў гэтую адстаўку і накіраваў яго ў апалу на 5 гадоў у Брэсцкую вобласць памочнікам, і мы яго не бачылі, не чулі, да? Прагучала ў гэтай размове і яшчэ некалькі цікавых інсайдаў. Калі верыць Латушку, то цяперашняя віцэ-прэм'ерка Пяткевіч заўсёды была рэзка негатыўна настроеная супраць усяго беларускага. Напрыклад, яна асабіста забараняла святкаванне юбілеяў Быкава і Барадуліна, а таксама павышала голас і злавалася часам па нечаканых прычынах. А она на вас орала? Орала, да, она заўсёды павышала голос. А уявіце, Нясвіжскі палац, Лукашенко павінен прыехаць, і яна стаіць і просто голосом раве на цябе. Что вы нарабілі? Ну, на русском. Как вы себе позволили? Почему я еду из Минска по трассе до Несвижа, это ж наша трасса Минск, да, и стоят знаки, указатели, Несвижский дворец, бывшая резиденция рода Радзівілаў. Як вы гэта сабе дазваляеце? Якія радзівілы? Я кажу, прабачце, Наталья Владимировна, першае, так гэты помнік гісторыі упісаны ў спіс сусветнай культурнай спадчыны ЮНЕСКО. Такая назва. По-другое, не міністр культуры расставляе дарожныя знакі. Яны за ноч іх памянялі. Прычым, калі верыць Латушку, у Пяткевіч былі прэтэнзіі не толькі да беларусаў і беларушчыны. Я ведаю яе на той момант, вельмі добра. Была сітуацыя, калі яна забараніла ізраільскаму прадстаўніку выступаць на славянскім базары, і тады было разбіральніцтва службы бяспекі Лукашэнкі. Гэта дайшло да Макея, трэба было пісаць справаздачу. Я Макея папрасіў, што я напішу закрыты дакумент, дзе я сказаў, што прамое указанне Пяткевіч зняць прадстаўніка Ізраіля з адкрыцця славянскага базара. Па прынцыпу нацыянальнасці. Гэта было, яна сказала, хопіць нам гэтых яўрэяў, што тут возяць на славянскі базар з самалётамі. Гэта быў прамы загад. Слухайте, я не буду адказваць за такую дурноту. Я пишу Макею, а Макей, ведаеце, што зрабіў? Ён распісаў гэты дакумент Пяткевіч. То есть фактычна ён падстаўляе мне перед Пяткевіч мне сказать, ну что, хотел прикрыть? Не буду продолжать. Да, так вось. І пазней Макей мне тэлефануе і кажа, ну што ж, Павел Павлович, я прыняў рашэнне, што зараз буду курировать Міністэрства культуры, я напрамую. Ганебны скандал з удзелам былога сілавіка. Дзіўную гісторыю расказала жыхарка Асіповічаў Дар'я Пілік. У двары звычайнага жылога шматпавярховага дома пачаўся канфлікт праз парковачнае месца. Нейкі мужчына пачаў патрабаваць, каб Дар'я з мужам прыбралі сваю машыну, бо яны нібыта занялі яго месца, нягледзячы на тое, што ў такіх дварах паркоўка агульная. У адказ жанчына выклікала ДАІ, і тады агрэсіўны мужчына пачаў бойку з мужам Дар'і, а пасля, па словах жанчыны, наляцеў і на яе. Прычым у той момант яна трымала на руках гадавалае дзіця, цытата. Калі ён убачыў, што я здымаю гэта на камеру, ён наляцеў на мяне з дзіцем
забіццём і мэтанакіравана ударыў па твары. Канец цытаты. Жанчына нават апублікавала медыцынскую даведку, дзе стаіць дыягназ сотрасення мозга лёгкай ступені цяжкасці. Аказалася, што агрэсіўны мужчына – гэта 50-гадовы Сергей Александров. Раней ён служыў у войску і быў намеснікам камандзіра вайсковай часці. Пасля, як і многія сілавікі, ён заняў пасаду намесніка па бяспецы ў прадпрыемстве «Тэхнаніколь». Прычым, як высветліў партал «Зеркала», у 2015 годзе на Александрова заводзілі крымінальную справу за злоснае хуліганства, якую пасля спынілі, але абставіны той гісторыі невядомыя. Чым усё скончыцца на гэты раз, пакуль не зразумела. Пацярпелая кажа, што напісала заяву ў міліцыю, а таксама яна выклала ў інстаграме 2 дакументы. Першы – гэта ліст прадпрыемства «Тэхнаніколь», у якім дырэктар выбачаецца за паводзіны свайго намесніка. Другі дакумент – гэта ліст самога Александрова, які накіраваны да яго калег. У ім былы сілавік паведамляе пра сваё звальненне. Праўда, неўзабаве гэтыя публікацыі зніклі, а на прадпрыемстве так і не змаглі ані абвергнуць, ані пацвердзіць сапраўднасць тых лістоў. З'явіліся новыя падрабязнасці пра сына Ірыны Абельскай, вялікія грошы і сур'ёзны канфлікт. Але ж гаворка пойдзе не пра Мікалая, а пра яе старэйшага сына Дмітрыя. Аказалася, што ён зусім не проста доктар-афтальмолог, які ціхенька працуе ў лечкамісіі пад крылом сваёй маці. Па даных на люты гэтага года Дмітрый Абельскі таксама займаў высокую пасаду ў беларускай нацыянальнай біятэхналагічнай карпарацыі, вядомай пад скарочанай назвай БНБК. Дык вось, падчас яго працы там адбыўся канфлікт, у выніку якога звольніўся гендырэктар БНБК Данияр Усенов, былы прэм'ер-міністр Кыргызстана, які быў асуджаны на радзіме да пажыццёвага зняволення. Усенов збег ад пераследу ў Беларусь і пасяліўся тут, змяніўшы імя на Даніил Урыцкі. Як высветліў партал «Зеркала», пры дапамозе кіберпартызанаў Дмітрый Абельскі працаваў у БНБК як мінімум з красавіка 21 года. Тады яго абралі ў раду дырэктараў прадпрыемства, прычым адразу намеснікам старшыні. Старшынём тады быў сумна вядомы Ігор Брыло, на той момант міністр сельскай гаспадаркі, якога пасля затрымала КДБ па малочнай справе. Пры гэтым Дмітрый Абельскі не з'яўляўся на публічных мерапрыемствах кампаніі, ды і ўвогуле гэты бок свайго прафесійнага жыцця ніяк не афішаваў. Увесь час БНБК актыўна падтрымлівала дзяржава, але запланаваных прыбыткаў кампанія ніяк не магла дасягнуць. У выніку ў пачатку 24 года прадпрыемства фактычна нацыяналізавалі. Раду дырэктараў перайменавалі ў назіральную раду, і яе ўзначаліў асабіста віцэ-прэм'ер Мікалай Снапкоў, які адказвае ў Лукашэнкі за эканоміку. Але ж на лёсе Абельскага перамены ніяк не адбіліся. Пры Снапкове ён заняў тую ж пасаду намесніка старшыні. Але ж без скандалаў не абышлося, бо той самы гендырэктар БНБК Данияр Усенов Урыцкі абурыўся новым кантрактам. Па ім заробак кіраўніка заўважна зменшыўся. Раней толькі яго аклад быў амаль 10 000 рублёў. Цяпер жа з усімі бонусамі і даплатамі выходзіла каля 8 000. Тады Усенов разаслаў членам назіральнай рады пісьмовы зварот з эмацыйнай рэакцыяй на новы кантракт, у якім раскрытыкаваў усё, з чым быў не згодны. І вось тут паказальна, як працуе сістэма для сваіх. Спачатку ў кіраўніцтве БНБК абурэнні Усенова проста праігнаравалі. Затым жа за яго уступіўся Дмітрый Абельскі, і ў выніку Снапкоў вярнуў Усенову мінулы заробак і нават дадаў яму яшчэ сёе-тое. Напрыклад, гадавы бонус завязаны на прыбытку прадпрыемства ў памеры да 12 акладаў. То бок, калі прадпрыемства працуе выдатна, гадавы заробак кіраўніка памнажаецца на 2. Таксама гендырэктар раз на год мог атрымаць матэрыяльную дапамогу на аздараўленне ў памеры не больш за 2 аклады. Але ж, каб атрымаць гэтыя грошы, трэба было абавязкова выканаць патрабаванні па эфектыўнасці прадпрыемства. Але ж Усенов на такое не пагадзіўся. Магчыма таму, што зразумеў, БНБК працуе так, што ніякіх бонусаў яму не ўбачыць. У выніку ён напісаў заяву аб звальненні і проста перастаў прыходзіць на працу. Дмітрый Абельскі і тут спрабаваў паўплываць на рашэнне Усенова. Ён нават адправіў афіцыйнае апавяшчэнне, што яму прапануюць ранейшы аклад і залатыя бонусы, але ліст вярнуўся з адзнакай за незапатрабаваннем. Адразу некалькі трагедый адбыліся за гэтыя выхадныя. Так, у Мінску ў адзін дзень адразу 2 чалавек патанулі ў сваіх ванных, але абставіны трагедый і ўзрост загінулых не называюць. У Хоцімску, што ў Магілёўскай вобласці, з акна 5-го паверха выпала дзіця. Вядома, што ўначы 3гадовы хлопчык заснуў, і яго бацькі кудысьці выйшлі, пакінуўшы малога аднаго. Вярнуўшыся праз паўгадзіны, яны ўбачылі ўжо пустую кватэру з адкрытым акном і сына на зямлі пад балконам. Бацькі самі павезлі малога ў бальніцу, але ж выратаваць яго медыкі, на жаль, не змаглі.
У Брэсце ратавальнікі паліваюць возера вадою. Аказалася, што гэта вельмі важная місія. Апошнім часам у возеры Вычулкі пачаўся замор рыбы, і гарадскія службы папрасілі дапамогі ў ратавальнікаў. Каб вырашыць праблему, правялі аэрацыю возера, а гэта значыць, насычылі яго кіслародам, прапускаючы моцную струю вады. Спецыялісты адзначаюць, што такая аэрацыя не толькі ратуе рыбу, але і станоўча ўплывае на агульны стан вадаёма. Памяншаецца верагоднасць цвіцення вады і паляпшаецца яе празрыстасць, што важна для ўсёй экасістэмы. Жанчына хацела парадаваць сына, але засталася ні з чым. 44-гадовая мінчанка збірала грошы, каб купіць сыну кватэру, калі той падрасце. І каб паскорыць працэс, жанчына вырашыла зарабіць на інвестыцыях і крыптавалюце. Яна знайшла нейкую аб'яву ў інтэрнэце, пакінула свае даныя і пасля па парадах менеджера уклала туды $23 000 цягам 2 месяцаў. Але ж фінал быў чаканы. Менеджер аказаўся махляром, які знік з усімі грашыма, а няшчасная жанчына пайшла па дапамогу у міліцыю. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.